Украіне загінуў былы беларускі хакеіст, 21гадовы Мацвей Угараў. Ён ваяваў на баку Расіі. Што пра яго вядома? У дзяцінстве Мацвей займаўся ў школе Гомеля, быў брамнікам. У адной камандзе з ім гуляў Мікіта Жыхараў, які ў 2023 годзе правёў сезон у мінскім «Дынама». Прафесійнай кар'еры Угараў не зрабіў. Згуляў некалькі матчаў за аматарскі клуб «Славяне» няўдала. У 2 гульнях ён прапусціў 18 шайб. Пасля заканчэння коледжа Угараў прызвалі ў войска. Ён трапіў у сумнавядомую частку 32-14, дзе сярод кіраўніцтва шмат прыхільнікаў рускага свету. Бабуля Мацвея ў 2020 годзе падтрымала Лукашэнку і выходзіла на адзіночныя акцыі. Таксама захапляецца Расіяй. Але калі унука адправілі на фронт, напісала гнеўныя каментары пра нястачу навучання хлопцаў, якіх адпраўляюць на смерць. Праўда, потым яго выдаліла. Пасля службы працягваў займацца спортам. Яшчэ ў лістападзе 2025 года ён працаваў лінейным рэферы на юнацкіх матчах чэмпіянату Беларусі. Пасля гэтага падпісаў кантракт з расійскім батальёнам «Разведосы». На захопніцкай вайне прабыў не больш за 2 месяцы. Загінуў ад удару дрона.